Распачнем з таго відэа, якое ўзарвала соцсеткі на гэтым тыдні. Галоўнае відэа. Выпускнік менскага абдуіру крэатыўна выступіў на ўручэнні дыпломаў. Куды прыйшоў, калі вы, можа, бачылі, у даспехах з мячом. На відэа, якое вы цяпер ужо будзеце бачыць, якое з'явілася ў TikTok і хутка стала вірусным, відаць, як новаспечаны айцішнік. Падымаецца на сцэну пад бурныя апладысменты і вот такім вот цікавым строі выклікае шквал апладысментаў у залі. Што адзначаюць каментатары, што выкладчык, які ўручаў дыплом, вось толькі паглядзіце, ён не разгубіўся і взяў і прысвяціў у рыцары хлопца, які схіліў перад ім калена. Не ў кожным універсітэце ёсць такія выкладчыкі. Вось адзначаюць гэта і ў TikTok-каментарыях. Гледачы пішуць: «Надзень самае дарагое, што ў цябе ёсць за дзень», ён і надзеў. Арыгінальнасць выпускніка ясна, што адзначылі, але таксама адзначылі выкладчыкі не разгубіўся. Мне падабаецца, што выкладчык не разгубіўся. Так, вельмі круто, вельмі круто. Рушым далей. На поўнач краіны ў Віцебску прайшла выстава рэтра-аўтамабіляў. Всё, ў прынцыпе, як заўсёды, шыкоўна, файна, прыгожа выглядае, але я б выдзеліў адзін вельмі сур'ёзны апарат, які зараз на вашых экранах. Мужчына, відаць, зрабіў яго, напэўна, сам. Такія наўрад ці прадаюць дзесьці ў крамах. Што тут з правіламі фізікі, што тут з раўнавагаю, мне невядома, але машына сапраўды выглядае цікава. Вось гэта як тое, што ты не любіш. Гідраскутер. Бо мой мозг не разумее, як гэта на адной асі, два колы. Тая самая сітуацыя, але больш... Я адмаўляюся гэта разумець. Гэтага не можа існаваць, таму што гэта не можа існаваць. Дзякуй, Дзяніс. Экспертнае меркаванне мы пачулі ад філолага, не ад фізіка, это нормально. Цяпер пераходзім да гастранамічных навінак і пераносімся ў Берасце, дзе падчас гарадскіх гулянняў заўважылі незвычайную, я не ведаю, як назваць, інсталяцыю, скажам, якую можна паспрабаваць на смак. Давайте паглядзім. Так, баранки. Вот такого быка сделали из баранок. Зубр. Сила Беларуси. Все полностью из баранок. Хвост из баранок. Гарачая тэма апошніх дзён. Увядзенне ў Беларусі QR-кадоў на шэраг прадукцыі. Улады заяўляюць, што для гэта неабходна для таго, каб бароцца з нейкімі падробкамі і нелегальнай прадукцыі. Бо гэта дазваляе адсочваць увесь шлях ад вытворцы да прылаўка. Што раскажаш нам пра гэта? Як гэта працуе? Ну, напэўна, дзяржава проста паглядзела, што беларусы больш-менш спакойна жывуць апошнія пару тыдняў і вырашыла нешта трошкі для гэтага прыдумаць. Сапраўды так, аба ўсім па парадку. У краіне набылі моц новыя правілы вось гэтыя, якія патрабуюць абавязковага сканавання гэтых спецыяльных QR-кодаў. Іх яшчэ называюць Data Matrix. Гэта на касах самаабслугоўвання. На касах самаабслугоўвання менавіта. Вось цяпер давайте просто паглядзім, як яно насамрэч выглядае. Обращаю внимание людей, что на кассах самообслуживания нужно тыкать не только штрих-код, но еще и вот этот вот QR-код на тех товарах, на которых он есть. Раз. Вот только тогда пропускаем к оплате. Объяснили мне, что только бутылочный товар типа такого требует пробивать и штрих-код, и QR-код. На молочке же, например, только QR-код требуется сейчас. Привыкайте. Цяпер тлумачу, для чаго гэта ўсё зрабілі яны. Галоўнае пытанне, так. І вось такі адказ. Гэтыя меры нібыта мусяць дазволіць адсачыць увесь шлях тавара да прылаўка. То бок QR змяшчае поўную біяграфію тавара. Краіну выдаўцы, шлях, як ён трапіў на палічку магазінаў, этапы руху, тэрмін прыдатнасці, склад, крацей, всё. Сістэма нібыта аўтаматычна будзе блакаваць продаж тавару, які нешта там у іх не прайшоў на касе. Выглядае правільна, праўда? Але Беларусь, у якой усё пад кантролем, якія там падробкі могуць быць? А вось пакупнікі, працадаўцы вось адразу сутыкнуліся з гэтаю сістэмаю і ў першыя гадзіны выклікалі хвалю абурэнняў у сацыяльных сетках. Ну і ясна, што гумару. Вось паглядзіце, як цяпер выглядае твар сярэдняга беларуса на гэтай касе. Глядзім. Пожалуйста, отсканируйте специальную QR. Положите товар Зусім не так. Не толькі бутэлькі, не толькі малочка. Я зараз раскажу троху пазней, ужо троху адкаталі гэты вот закон назад. Чым праблема? У тым, што пошук гэтага малюсенькага QR-кода, ён можа быць памерам 7 на 7 мм, ператвараецца ў квест. Ён можа быць дзе заўгодна на вечку, на бакавой этыкетцы, на дне пакавання, часта некантрастнага колеру, яго проста не заўважыць. Па факце гэта толькі што робіць галоўная праблема, яна запаволівае чэргі ў крамах і стварае яшчэ вельмі шмат праблемаў. От глядзіце, касы самаабслугоўвання створаныя для таго,
каб людзі хутчэй сабе самі Хутчэй, абслугоўвалі і не стаялі ў касах з касірамі, але вось атрымалася так. Дарэчы, гэта не адзіная праблема, доўгія чэргі. Людзі скардзяцца ў тиктоках і на іншыя, а давайте паглядзім на якія. Мало того, что человек больше затрачивает время на кассе, пробивая все это дело, он начинает злиться, если что-то не пробивается. А во многих продуктах тяжело пробивается, честно знать, по разным на то причинам. А самое интересное, что сейчас удлинится еще и процесс приемки товара в магазин тоже из-за честного знака. Ну вось, Ну, чэргі ёсць. чэргі ёсць і застануцца, на жаль, пакуль што. І Квест Квест ёсць, ёсць. шукаць QR-код, дзе так, ён. вось калі шукаць все-таки Я- плюсы, Ён же не побач зайсці. са штрых-кодам. Ён можа быць дзе заўгодна. Дзе заўгодна. Дзе заўгодна, на любым месцы, і больш за тое, ён можа быць такога ж колеру, як ваша паночка і гэтак далей. Справа ўся ў тым, што гэтыя маркіроўкі сур'ёзныя, гэта ступень абароны ад ненадзейных прадаўцоў распрацоўвалася з 2011 года, то бок ужо 14 гадоў, як яна Я не ведала, стартавала. што QR-код існаваў у гэты Мне год. здаецца, трэба увесці яшчэ трэці код, які б вёў на QR-код, з якога можна было б адсачыць. Дзе ты быў сёння? ты іншыя Яшчэ- рэчы. яшчэ паш... Не, дарэчы, я не вельмі разумею, як гэта працуе, бо наша малошка, яна, вось мы ведаем, там нейкі Савушкін прадукт, ведаюць, дзе яна зроблена, як яна едзе, адсачыць, ці стала яна нейкай дрэннай, там, скісла, ці нешта Так. такое, нельга. Так што можа здарыцца з гэтым Савушкіным прадуктам, пакуль ён едзе з Гродна і адкуль там? З-пад Гродна Адкуль? да Менска. Я вось не разумею. Ці гэта для расійскіх тавараў там і нейкіх? Гэта, напэўна, амаль што для ўсіх тавараў. От цяпер гэты закон ужо трошачкі адматалі назад і адмянілі на некаторыя пазіцыі асноўных тавараў, але яно засталося на шыны, на вопратку, ну і на іншыя некаторыя тавары паўсядзённа. Шыны? Так, малочка засталася, абутак і гэтак далей. Вось гэта там все сканаваць трэба. Мы працягваем сачыць за гэтай вострай сітуацыяй. А, шановныя сябры, чакаем вашых каментароў. Ці былі у вас праблемы з QR-кодам? Ці ведаеце, а можа, карысталіся нейкімі хітрыкамі, калі іх сканавалі? Што адбываецца ў Беларусі з гэтым усім? Ці ёсць у вашым мястэчку каса самаабслугоўвання? Бо мне QR-код, падаецца, у вашым гэта такое сельпо. пытанне сталічнае пытанне. Я ведаю, яны в тетрадку Перапісваюць і перамалёўваюць. Добра, Патлумачыць пакідайце аловачак. адказы, калі ласка, вось пра гэтыя QR-коды. Ці ёсць у вашым мястэчку, што вы рабілі, ці сутыкаліся з гэтым на нашых афіцыйных старонках Фейсбуку, Аднакласніках, таксама ў Ютубе на Белсат Лайв, і падпісвайцеся на наш Інстаграм. Але каментуючы, памятайце пра сваю бяспеку.